Добрага ранку усім! Прывітанне! Нашага Лесіка мы адправілі на конкурс разумнікаў. Будзем баліць за яго і чакаць з галоўным прызам. А зараз мы з Касей запрашаем вас правесці з намі самую цікавую раніцу. Вара, давай звонок. Заняткі пачынаюцца. Мы вырашылі адкрыць сваю школу добраранка. На заняткі запрашаем усіх. Узрост не мае значэння. Нашымі вучнямі могуць быць і тыя, хто ніколі за школьнай партай не сядзеў, і тыя, хто ведае, што такое кантрольныя пісаць. Можаце нават і бацькоў запрасіць. І нават бабулю-дзядуль. Мы абяцаем, што дрэнных адзнак у нашай школе не будзе. А пакуль ідзе урок, можна сядзець на канапе, есці кашу ці бутэрброд, хадзіць па пакоі. І нават нацягваць калготкі і заплятаць коску. Галоўнае, будзь у добрым настроі. І як вы зразумелі, настаўніцамі будзем мы з Варай. Адразу две настаўніцы на адным уроку. Уяўляйце сябе такое. І калі ўсе гатовыя, пачынаем. А пачнем мы з уроку і матэматыкі, і беларускай мовы адначасова. І мы прапануем вам вясёлыя рэбусы. Увага на дошку! Так. Ага. Ну вось. Калі ласка, адгадайце слова, якое я зашыфравала. Хто першы здагадаўся? Я чую много правільных адказаў. Я зашыфравала слова актрыса. І вельмі добра яго зашыфравала з дапамогай літар і лічбы 3. Вось яшчэ адно вам заданне. Так. Ага. Вось. Зноў гэтая троечка ў шыфроўку ускочыла. Так. Кася, здагадалася, якое зашыфравала слова? Сяс, трычка. Малайчына. Вось яшчэ адно заданне. Глядзіце і адгадвайце. Вось. Ой, сябры, а што ў вас атрымалася? Падкажыце мне. У нашай школе можна падказваць абавязкова. І чым гучней, тым лепш. Тады наш з гледачамі адказ стрыжка. І гэта правільна. Ставлю вам 10 і ўключаю мультфільм. Запрашаем усіх на наступны урок. І гэта будзе геаграфія. І правядзе яго Кася. З задавальненнем. Я буду описывать якую-небудь частку свету, а вы паспрабуеце здагадацца, што я маю на ўвазе. Пачынай. Тут можна пабудаваць самыя вялікія замкі з пяску. Ага. На гэтым кантыненце ніколі не спатрэбяцца цёплыя шалікі і рукавічкі. Так. І тут можна пракаціцца верхам на цары звяроў і льве. Здагадаліся, што я загадала? Ну што, дадзім адказ? Яго можна паказаць. Усе зразумелі, што ты, Кася, маеш на ўвазе Афрыку. Правильно! Слухайте моё наступнае заданне. На гэтым кантыненце нават жывёлы ходзяць з сумкамі. І каб было зручней, у сумках носяць маленькіх дзяцей. Кася, можаш не працягваць. Усе здагадаліся, што ты загадала Аўстралію. А што яшчэ ты ведаеш пра Аўстралію?
Ну, там живуть самыя хуткія птушкі-бегуны страусы. А жывёлы з сумкамі гэта кенгуру. А яшчэ там шмат кракадзілаў. Ой, нельга так з настаўніцай. А можна я буду працягваць урок геаграфіі? Калі ласка, настаўніца Вара. Ну, у якой частцы свету жывуць пінгвіны? Можна адказваць. А лепш паказаць на глобусе. Пінгвіны любяць холад. Там, дзе акіян і лёд, сустрэнеш пінгвіна. А дакладней, пінгвіны жывуць толькі ў паўднёвым паўшар'і. Вось тут, дзе паўднёвы полюс. Так што, каб зрабіць селфі з каралеўскім пінгвінам, прыйдзецца адправіцца ў далёкае падарожжа ў Антарктыду. На другі канец зямлі. Але ж зараз можна звязацца з любым кутком свету з дапамогай камп'ютара. І запытацца ў тых, хто жыве так далёка ад нас, ці ведаюць яны пра Беларусь. І ці глядзяць яны наш дапраранак. І ці любяць мультфільмы. Ну, мы вельмі любім мульцікі. Так што зараз самы час паглядзець чарговы. Ага. А зараз будуць пытанні пра нашу Беларусь. Пытанні задаюць і настаўніца Варвара, і настаўніца Кася. Слухайце уважліва. Хто з вас адкажа, як называецца самы вялікі і стары лес у Еўропе? Дадзім падказку. У ім жыве беларускі дзядуля Мароз. Усе нашы гледачы здагадаліся, што мы маем на ўвазе Белавежскую пушчу. І менавіта ў Белавежскай пушчы жыве самы вялікі статак зуброў. А зубар лічыцца самым вялікім зверам у Еўропе. Ой, а хто нам урок зрывае? Так, алло? Лесік? Ты ўжо атрымаў першае месца? Расказваў пра сімвалы Беларусі. Малайчына, Лесік. Вара, дай мне телефон. Лесік, віншуем цябе. Лесік, прывітанне! Што ты гаворыш? Добра ноч! Ты што, зараз жа раніца. Новых перамог, Лесік. Да сустрэчы. Я нічога не разумею. А чаму ён спаць сабраўся? Лесік зараз на другім канцы зямлі. І там зараз вечар. Вось ён і жадае ўсім добрай ночы. А мы жадаем усім добрага ранку, таму што ў нас самая цудоўная раніца. І зараз самы час зрабіць размінку. Давайце уявім, як вітаюць адзін аднаго ганарлівыя пінгвіны Антарктыды. А зараз пакажыце, як цягнуцца за смачным бананам жвавыя мапачкі ў Афрыцы. А цяпер давайце усміхнемся адзін аднаму, як гэта робяць усе прыхільнікі добраранка. І праверым, у каго настрой не на дзесятачку. О, настрой усяго добраранка на самы вышэйшы бал. А зараз невялікі перапынак на мультфільм. У школе Касі і Вары заняткі завершаны. А вам, сябры, час бегчы ў свае дзіцячыя садкі і школы. Самага цудоўнага вам дня. І не забудзьцеся, што хутка мы зноў сустрэнемся у нашым добраранку!